Так. Ну, не тое. Зараз мы дабудуем дах, і наш домік будзе гатовы. Вось. Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, сябры! А мы тут домік будуем. А наш Буслік чамусьці не хоча з намі гуляць. Буслік, далучайся. Ну, разам весялей. Ага. Не хочацца. О, Ну ты хаця б з гледачамі павітайся. Ой, прабачце. Добры вечар. Ды што з табой сёння? Можа, ты на нас пакрыўдзіўся? О, з-за чаго? Ды не. Вы як і былі маімі лепшымі сябрамі, так імі і застаецеся. Ну, гэта добра. О, можа, ты захварэў? Ой. Ой, гарачы, гарачы. Ды не. У птушак заўсёды тэмпература высокая. Я здаровы. Ды што здарылася? Чаму ты цэлы вечар такі сумны? Ай, не хачу гаварыць. Ну скажы, мы ж твае лепшыя сябры. А з кім яшчэ падзяліцца, як не з сябрамі? Мы дапаможам. Ага, Праўда? абяцаем. Ну, а вы смяяцца не будзеце? Ну, гэта як атрымаецца. Не будзем, Топа. Абяцаем. Топа! Ой, толькі мне пасля гэтага якраз так пасмяяцца захацелася. Ну, ой. Топа! Усё, усё, пу-пу-пу. Маўчу, маўчу. Гэта я не з цябе, Буслік. Гэта проста так. Усё, усё. Мы уважліва слухаем, Буслік. Разумееце, ва ўсіх птушак ёсць свая песенька. У зязюлі свая. Так. Так. У пеўніка свая. Кукарэку! Як у цябе класна атрымліваецца. А як салавейка прыгожа спявае. Ну? А? А? Не глядзіце на мяне, так нават я не змагу. Нават у маленькага верабейчыка свой галасок ёсць. О, чик-чирик, чик-чирик. Так, толькі у буслоў замест песенькі нейкі незразумелы клёкат. І нас ніхто ніколі не пазнае. Ой, з-за гэтага мне раптам так сумна зрабілася. Няўжо мне давядзецца ўсё жыццё заставацца без галосу? Буслік, Буслік, ну не плач, маленечкі. І зусім ты не безгалосны. А якія? Ты самы лепшы ў свеце клякатачы дзюбашлёп. Хто? Дзюбашлёп. Топа, Топа, што ты такое кажаш? Не слухай яго, Буслік. Вось што я табе скажу. Мы табе дапаможам. Мы табе дапаможам. Так. Правільна. І ў мяне ўжо ёсць адна прапанова. Ага. Якая? Такая ж, як з дзюбашлёпам. Не, іншая. І яна выдатная. Слухаем. Буслік, а чаму б табе не навучыцца спяваць, як хтосьці са знакамітасцяў? А каго ты маеш на ўвазе? Ну, пеўня, напрыклад. Ха-ха, было б цудоўна. Я нават ужо спрабаваў, толькі ў мяне не атрымалася. Не можа быць! Ну, Гэта ж так лёгка. Паўтарай за мной. Ага. Кукарэку! І кура. Не-не-не-не-не-не. Ну што такое? Ой-ой-ой. Не атрымліваецца. Буслік, а ты мацней, не саромся. Вось так, кукарэку! Кікура. Мацней, мацней! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, што ж гэта за вечар такі слязлівы сёння? Буслік, не трэба табе чужая песенька. Ты і без яе самы адметны ў свеце. Ты проста мяне суцяшаеш, няня Палінка. Не, не, гэта чыстая праўда. Бо буслы гэта не простыя птушкі, гэта сімвал нашай радзімы. Так, Буслік, шмат дзе ў розных кутках Беларусі можна ўбачыць тваю выяву. Праўда? Так, да буслоў у нас заўсёды ставіліся з вялікай пашанай. Беларусь нават называюць зямлёй пад белымі крыламі. О, памятаеш, нам дзядуля Дабрадзей пра гэта расказваў? Сапраўды, я і забыўся. А яшчэ лічыцца, што буслы прыносяць шчасце, мір і спакой. І таму людзі вельмі радуюцца, калі гэтыя велічныя птушкі селяцца побач з імі. І нават спецыяльна для іх будуюць буслянкі. Ага, гэта такія высокія слупы, на якіх буслы робяць свае гнёзды і гадуюць птушанят. Всё гэта добра. А як же песенька? Ой, ну зноў ты за сваё. А чым табе клёкат не песенька? Спевы адных птушак нагадваюць духавыя інструменты, другіх струнныя, а буслы абралі вось. Ударныя! А ну давай разам са мной. Давайте! Буся весела клякоча, сумаваць ніхто не хоча. Бо пакуль клякоча бусел, шчасце ёсць на Беларусі. Шчасце ёсць на Беларусі. Бачыш, як весела. І гэта ўсё дзякуючы табе, Буслік. Дзякуй, што ты ў нас ёсць, Буслік. І вам дзякуй, сябры. Ой, вы заўсёды мне дапамагаеце. І што б я без вас рабіў? Сядзеў бы, кукарэкаў і слёзы ліў. Запомні, маленькі, і вы, сябры, ніколі не трэба расстройвацца за дробязяў. Трэба заўсёды шукаць выйсце, і яно абавязкова знойдзецца. Запомніў. А зараз давайте хутчэй мультфільм глядзець. Нашы гледачы яго чакаюць. І мы таксама мульцікі любім. Тады уключаем. Оп! Ну, вось і ўсё, сябры мае. Мульцік скончыўся, і самы час чысціць зубкі, умывацца і класціся спаць. Бывайце, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. Цікавых вам сноў, маленькія. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.